Выявіць талент і патэнцыял студэнтаў з самага пачатку навучання — галоўная ідэя выставы навукова-тэхнічных распрацовак. Сёлета на ёй прадстаўлена больш за 60 экспанатаў. Благодаря таким выставкам студенты могут заявить о себе, участвовать в международных проектах, представить свои разработки не только на студенческом, но и на международном уровне. Причем у нас достаточно много победителей международных конкурсов, в том числе. Каб удасканаліць 3D-прынтар і зрабіць вынік яго працы дакладным і якасным, Алексею Таболічу з аднамыснікамі спатрэбіўся не адзін год. Унікальнай распрацоўкай ужо зацікавіліся сталічныя медыкі. Отличительной чертой нашей именно 3D-принтера считается то, что оси X и Y работают вместе. В Беларуси именно такого принципа работы 3D-принтеров, насколько мы знаем, нету. Вот. Также мы собираем разные модели, то есть есть и маленькие 3D-принтера, и есть большие, которые способны печатать довольно-таки крупные детали. А вось Юрый Палякоў на сваю распрацоўку патраціў усяго каля 4 тыдняў. Пра ўдзел у выставах і конкурсах ніколі не думаў, проста займаўся любімай справай. У выніку атрымаўся станок, які за 3 гадзіны здольны выпаліць фотаздымак памерам А4. Станок выжигает фотографии, загружается фотография на компьютер, передается на станок, и фотография выжигается на дереве. Также можно выжигать на коже. Распрацоўка Дзмітрыя Касцюка — гэта серыя інфармацыйных табло, убудаваных у аднабаковае люстэрка, якое дэманструе актуальную для карыстальніка інфармацыю. С точки зрения техники это электронный блок, который крепится с задней стороны зеркала. И с помощью проводной сети или с помощью сотового оператора, то есть связи через 3G модем, обменивается с интернет-серверами. В данном случае он отображает прогноз погоды с публично доступных серверов, как можно видеть. И кроме этого, с помощью одного из разработанных подключаемых модулей отображает локальные данные, предоставляемые метеостанцией. Акрамя таго, сістэма дазваляе выводзіць на табло персанальныя напаміны, а ў перспектыве здолее распазнаваць канкрэтнага карыстальніка пры дапамозе ўбудаванай веб-камеры. Такія выставы даюць магчымасць маладым навукоўцам заявіць аб сабе не толькі ў межах краіны, але і на міжнароднай арэне.